Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Стала, напэўна, добрай традыцыяй ці становіцца добрай традыцыяй тое, што мы кнігі, якія звязаныя з Оршай і з аршанцамі, мы прэзентоўваем двойчы. Так у нас атрымалася з кнігай «На старты ў тэмпе». Мы записывалі з Артёмам два інтэрв'ю. І з Ігорам Станкевічам мы вырашылі яшчэ раз пагаварыць. Папярэдняя размова аказалася цікавай. Гэта бачна па праглядах, па лайках, па каментарах вашых. Заклікаем ставіць каментары і лайкі і пад гэтым відэа, калі для вас гэта бяспечна. Но так атрымалася, што у мінулай размове мы гаварылі агулам пра рэпрэсіі на Аршаншчыне. Давайте сёння пагаворым больш пра кнігу. Ігор, прывітання, я перадаю слово табе. Хацелася б, каб ты менавіта сам вольна распавёў пра кнігу, што ў ёй, чаму яна з'явілася на свет, што ў ёй чытач зможа, сучасны чытач, пабачыць новага. Прывітанне, Ігор. Прывітанне яшчэ раз усім гледачам. Кніга з'явілася яшчэ да пачатку тых падзеяў, якія зараз адбываюцца ў Беларусі, і, шчыра кажучы, яна тэксты там не натхняльная. Гэта такія, хутчэй, успаміны, даніна тым людзям, якіх незаконна рэпрэсавалі, як па сутнасці і сёння. Даніна памяці продкам, даніна памяці гэтым трагічным падзеям і таксама спроба вярнуць хаця б нейкую невялічкую справядлівасць, проста ўзгадваючы імёны. Таму кніга, па сутнасці, складаецца з двух частак. Не ведаю, што з іх больш галоўнае. Я, калі рыхтаваў гэтую кнігу, думаў, што будзе старонак 300 усяго. Аказалася два тамы, адзін том 400, амаль 500 старонак, другі больш за 300. Самы вялікі том – гэта спіс імёнаў, якія я збіраў з розных крыніцаў. І кожны, у каго сваякі былі рэпрэсаваныя ў Оршы, можа паспрабаваць у гэтым спісе сваіх продкаў знайсці. Адзінае, што я папярэджу, спіс не канчатковы. Ён ужо з тае пары дадалося яшчэ некалькі сотняў прозвішчаў. І мяркую, што і гэта зноў будзе спіс невычарпальны. У гэтым спісе, па сутнасці, звесткі, якія ёсць у інтэрнэце, калі чалавек узгадваўся дзесьці ў крыніцах, дзе і калі ён нарадзіўся, кім ён быў па паходжанні, якой нацыянальнасці, у якой вёсцы жыў перад арыштам, хто яго судзіў, які вырак яму далі. Пераважна гэта людзі, якія былі рэпрэсаваны і рэабілітаваны. Нерэабілітаваных, на жаль, у адкрытым доступе і ў адкрытых крыніцах людзей няма. Таксама ў гэтым жа томе знаходзяцца фотаздымкі тых людзей, якіх збольшага расстралялі ў Оршы. І я лічу, што гэта вось такі вялікі здабытак, таму што нават у справах рэпрэсаваных сёння знайсці здымкі даволі складана. А ў маёй кніжцы гэтыя здымкі з'яўляюцца. Іх я таксама збіраў па розных крыніцах. Штосьці атрымаў ад сваякоў, штосьці знаходзіў у літаратуры. Напрыклад, вось была кніжка па рэпрэсіях у Крупскім раёне, і жыхароў Крупскага раёну таксама везлі на расстрэлы ў Оршу. І таксама некалькі дакументаў я там выклаў. Гэта акты аб выкананні расстрэлу ў Оршы. Вось гэта тое, што тычыцца другога тому. У першы том увайшлі гісторыі розных людзей. На пачатку я зрабіў аналіз статыстыкі, колькі людзей было рэпрэсавана, у які перыяд, якія прысуды атрымлівалі, колькі было расстраляна і ў якім горадзе, паводле тых дадзеных, якія мне былі дасяжныя. Апроч таго, у першым томе я змесціў дакументы, якія тычыліся рэпрэсію ў Аршанскім раёне. Прынамсі, вось я ўзгадваў Рамана Соскіна, гэта сакратар Аршанскага райкама партыі. Мінулым разам я пра яго распавядаў, які пісаў даносы, і вось там штук 5 гэтых даносаў я апублікаваў у гэтай кніжцы.
Таксама я пачаў збіраць прозвішчы катаў, якія былі узгаданыя на розных дакументаў, і мне падаецца, гэта таксама вельмі важная справа, якой Беларусі трэба займацца. Ну і вось такую справу я пачаў пакрысе рабіць. Тым больш, што, дарэчы, у нас у Беларусі калісьці быў такі даследчык сталінскіх рэпрэсіяў, які шмат выдаў кніжак, і быў яго свой сайт Валерый Маракоў, ягоны дзядзька расстраляны ў Курапатах НКВД. Ну і вось гэты сайт на сённяшні дзень я даведаўся, што гэты сайт, на жаль, сёння знік. Ужо ён недасяжны. Не ведаю, што з ім здарылася, магчыма, проста не заплацілі за хостинг і дамен, ну, але змест сайта не ведаю, ці ўдасца яго аднавіць. Зразумела. То есть другі том гэта спіс, я правильно зразумеў? Другі том гэта спісы. Вот глядзі, допустим, я шараговы абыватель, тым больш я до другого тома яшчэ не дачытаў твою кнігу, яшчэ чытаю. Дарэчы, як уражанне ад тэкстаў? Баюся, што калі я суб'ектыўна буду казаць, то натхню наших гледачоў на ўспрыняццё кнігі праз мяне. Пакуль што мне падабаецца, канешне, да, но, скажем, у меня самога ёсць пытанне пра артыкул Юркі Коптіка «Крумкачы на Кабыляцкай гары». Вот, улічыць тое, што я яго ўжо чытаў, да, вот для мяне неяк так застряла пытаннем, ці трэба было яшчэ раз яго дубляваць. У канцэпцыі кнігі я разумею, што трэба. Для тых, хто ніколі яго не бачыў, я разумею, што трэба. А для мяне, як я ўжо ведаю, як я ў курсе тэмы, да, то як бы вот такое, ці трэба было мне гэта. Но давайте я задам наступнае пытанне. То есть другі том гэта чыста спіс. І тут у шараговага абывателя, который, может быть, не надта глыбока цікавіўся тэмай, з'яўляецца пытанне: окей, но ты ж казаў ужо, ці пісаў дзе-то, может быть, в самой кнізе, што у кнігі «Памяць» Аршанскага района ёсць такі спіс. Дык, может быть, мне не напружвацца, не скачваць кнігу ў электронным выглядзе, а просто сходить в бібліятэку і там паглядзець, чым твой спіс адрозніваецца ад таго, што ёсць у кнізе «Памяць». Я ўжо мінулым разам казаў, розніца прынцыповая і вельмі глыбокая. У кнігу «Памяці» траплялі пераважна людзі, якія атрымлівалі малыя тэрміны. Ну, 3-5 гадоў зрэдку трапляліся тыя, каго расстрэльвалі. І я мяркую, што гэта рабілася адмыслова, таму што гэтую кнігу «Памяці» рабіў выканкам, а ў выканкаме сядзелі былыя камуністы, якія супрацьдзейнічалі адкрыццю праўды. То яны імкнуліся падаць тэму як малазначную, што не так людзей шмат пацярпела, і, ну, насамрэч, ну, падумаеш, выслалі на 3-5 гадоў. Ну і нічога. А той спіс, які ў мяне быў першапачаткова, гэта спіс расстраляных у Оршы. І ён, ну, вось калі я налічыў у кнізе «Памяць» там 30, можа, там 40 чалавек расстраляных, то вось у мяне быў 1800. І гэтыя прозвішчы не траплялі ў спіс кнігі па Аршанскім раёне, тым больш, што гэтыя людзі далёка не ўсе жыхары Аршанскага раёна. Шмат людзей трапляла з памежных раёнаў: Дзяржынскі, Заслаўскі, Лепельскі, Крупскі, Талачынскі. Таму, калі вось шукаць менавіта прозвішчы у кнізе «Памяць» па Аршанскім раёне, усіх ты там не пабачыш. Ну і пабачыш проста тэндэнцыйнае адлюстраванне тэм. А у колькасным вымярэнні, скажем, колькі у кнізе «Памяць» прозвішчаў, колькі у тваёй кнізе прозвішчаў? Слухай, ну я скажу так, калі мне, дарэчы, вось Юрка Коптік перадаў гэтыя спісы, калі ў мяне яшчэ не было доступу да кнігі «Памяці», то мой спісак узрос амаль удвая. То бок было 1800 прозвішчаў, ну, каля 1900. Ну, і ён пашырыўся да 3600. А зараз 3800, можа, 3900 падбіраецца. 3900 гэта тое, што ўжо ўвайшло ў кнігу, ці гэта тое, што... У кнізе акурат не трэба глянуць, 3800. 3861, штосьці такое, я зараз дакладна не памятаю. Ну, але вось з тае пары я знаходжу, просто перабіраю базы, якія дасяжныя, і знаходжу новыя прозвішчы, і гэта
Нават новыя прозвішчы расстраляных у Оршы. Гэта даволі рэдка, таму што збольшага яны пералічаныя ў адкрытых спісах. А вось тых, каго высылалі у 30-х, у пачатку 30-х, у сярэдзіне 30-х, гэтыя прозвішчы трапляюцца, ну іх трэба пашукаць. Яны не заўсёды трапляюцца, таму што не заўсёды гэта бачна. Ну, не адразу гэта можна знайсці. От зараз от зноў мяне падмывае крышачку адысці ад тэмы кнігі да агулам сталінскіх рэпрэсіяў. У мінулы раз мы не закранули гэтую тэму, по-моему, ты апублікаваў гэта ўжо пазней, ці не на тэлеграм-канале інстытута, які ты ўзначальваеш, што оказывается у Варшаве ёсць таксама спіс людзей рэпрэсаваных. Я правильно Не зразумеў? спіс, справы, 1000 спраў з архіву КДБ. Там таксама ёсць нешта пра Оршу, ці гэта, наколькі гэта карысна зараз для цябе, як для даследчыка, і што гэта ўвогуле за спісы, адкуль яны там взялі? Ігор, гэта не спісы, гэта копіі спраў з архіву КДБ. Да, окей. І, ну, што тут карыснага цікавага? Ну, па-першае, самі справы. Таму што я не ведаю, ці гэта ўвесь камплект дакументаў, якія скапіравалі калісьці палякі, ці частка дакументаў, таму што некаторыя тэчкі там па 300 старонак, вось я сёння праглядаў, там супольная справа на 16 чалавек. 3 тамы па 300 сторонок. Вось. І я не ўпэўнены, ці ўсё скапіравалі. А ёсць такія, што па 19 сторонок, па 20, па 40. І сапраўды ёсць, вось я знайшоў чалавека, якога расстралялі ў Оршы. Дакументы чалавека. Гэты чалавек ужо быў у мяне ў базе, ну а зараз я магу нават пра яго невялічкі артыкул на сайце зрабіць. І калі павяртацца яшчэ да кнігі, мне падаецца, там ёсць унікальныя рэчы, ну, напрыклад, ёсць унікальная гісторыя Анатолія Логінова. Гэта быў ён працаваў на мясакамбінаце, хіба ветэрынар, калі не памыляюся, і ягоныя нашчадкі захавалі цыдулкі з турмы. Прычым гэтыя цыдулкі унікальныя, яны вось за 2 тыдні да расстрела чалавека, ён лістуецца з жонкай на адной і той жа цыдулцы, там яна распісана ў долі поперак і накрыж яшчэ там штосьці ёсць. І вось гэта, мне падаецца, даволі унікальны дакумент, які сведчыць менавіта пра тое, што адбывалася в Оршы. І там яшчэ цікавая гісторыя была з гэтым Анатоліем Логінавым, што яго так моцна білі, што ён крывёю на кашулі напісаў штосьці, нейкае пасланне жонцы, і гэтую кашулю, калі жонка атрымала, яна была ў істэрыцы, яна яе пачала праць, а потым яна даведалася, што штосьці там было крывёю напісана, таму што ўся кашуля была ў крыві. Ну і вось яна вельмі ўсё жыццё шкадавала, што яна не даведалася, што ж муж ёй там напісаў. І гэта такія, ну, трагічныя моманты, і калі гэта чытаеш, это вельмі моцна перажываеш. Это такое не чутво, так, ведаеш, расслабіцца, пачыліць, да, там бамбук пакурыць. Гэта такое, ну, гэта сведчанні заўсёды цяжкія. Ну, прынамсі, ў гэтай тэме. Это, конечно. У першых сторонках твоей книги написано, что вельмі цяжка знайсці, я не цитую, я так по памяти, вельмі цяжка знайсці менавіта ахвяраў рэпрэсіяў, хто быў забіты. Вот ты прыводзіш там прыклад, што ў адной сям'і можа быць, ну, что человек помер по официальной даведцы об смерти от такого-то, по такой-то причине. Але відавочна, что гэта давели человека катаваннями до такой причине. А я узгадал еще, что у нас же у Орши есть... Дозволь, я патлумачу, про что ты зараз пытаешься. Сапраўды, калі людзей забівалі, то сваякі не ведалі, што іх расстрэльвалі. А ў лепшым выпадку ім паведамлялі, што чалавек атрымаў 10 гадоў без права ліставання, без права перапіскі. Гэта ўжо пастовым людзі даведаліся, што гэта азначала расстрэл. Але шмат хто яшчэ, вось я чытаю, што ў 50-е, 20 гадоў мінула, людзі пішуць, які лёс майго мужа.
і КДБ было забаронена праўду казаць. Яны казалі, вось ён там памёр ад разрыва пяткі, да? І вось вам, калі ласка, папера. І ў маёй кніжцы, гэта таксама ў другім томе, ёсць такія дакументы, калі адна сям'я мае два пасведчання аб смерці. У адным напісана, што ён памёр ад, не ведаю, рака желудка ці штосьці страўніка, і гэта даведка выдадзеная ў 70-е гады. А ў 90-е на таго ж чалавека выдадзена новае пасведчанне, і ён ужо там расстраляны. То бок саветы хавалі гэтую праўду, і вось моя кніжка акурат дзеля таго, каб разарваць вось гэты ланцуг хлусні пра гэтую трагедыю. І ланцуг, які цягнецца па сённяшні дзень. І наколькі гэта масавая з'ява, што выдавалі такія даведкі фальшывыя? Слухай, ну, што значыць масавая? Десяткі, сотні. Гэта масавая? У процентах, скажем, вот у тебя 3 800, У 3 900. У мяне няма дадзеных, колькі сваякоў атрымалі пасведчанне аб смерці. Я ведаю, што шмат хто даведаўся ўпершыню напрыканцы 80-х і нават у 90-х. У меня ёсць гісторыя, дарэчы, дырэктара мясакамбіната. Ягоны сын прыехаў, знайшоў звесткі пра Кабыляцкую гару, прыехаў туды, і ён там сфатаграфаваўся з фотаздымкай свайго бацькі. А даведаўся ён толькі ў 90-е, сапраўдны лёс свайго бацькі. Таму як гэта адбывалася, не ведаю. Ну, чым каштоўная твоя кніга дакладна, што ты прыводзіш шмат лічбаў, шмат табліцаў зноў жа ў першым томе, які я зараз чытаю, па якіх вот сапраўды можна нейкую сістэму спрабаваць зразумець. Напрыклад, зразумела, у якія гады, у якія нават месяцы былі пікі расстрэлаў, да, это 37-й, там пад канец года. Но ёсць жа і па нацыянальнасцях. Вот раскажы, калі ласка, вось гэты момант, якія нацыянальнасці забівалі у Оршы, расстрэльвалі ў Оршы? Дазволь я яшчэ папярэдне патлумачу, што яшчэ якія там табліцы ёсць. Там ёсць табліцы па прысудах і па гадах. І бачна, як гэтая статыстыка мянялася, і чым бліжэй да 37-38-га, тым больш высокія пікі былі. Але калі я сутыкаюся са справамі, то я бачу, што людзей, калі я ўжо бачу самі справы, да, я бачу, што людзей рэпрэсавалі не толькі ў 37-м, да, яны траплялі пад рэпрэсіі ў 30-й, 31-й, 35-й, які заўгодна, іх маглі рэпрэсаваць па некалькі разоў. Вось. І гэта, на жаль, вось сёння адсачыць немагчыма, таму што звестак поўных няма. І нават трапляецца, што і справаў поўных няма. Ну, вось, прынамсі, тое, што адказвае КДБ нашчадкам, тое, што я бачыў з таго, што мне дасылалі. Вось, што тычыцца нацыянальнага складу, то відавочна першае месца займаюць беларусы. Гэта адсоткаў... Так, ну зараз я не скажу, колькі это ў адсотках. Ну, больш за 2200 чалавек з амаль 4 гэта беларусы. Калі груба сказаць, парадка 70%, гэта правільна? Ну, трэба палічыць, да, я ў адсотках зараз не палічу, так, з галавы. Ну, можна глянуць, у мяне на сайце можна таксама глянуць. Зараз, дарэчы, паспрабую адчыніць сайт, гляну. Наступнае, што мяне больш за ўсё ўразіла, наступнымі ідуць палякі. Ну, вось, да, вось дакладна, беларусы 2183 чалавекі, далей ідуць палякі 760 чалавек, за імі ідуць габрэі, і іх ужо значна меней, 100, ну, это тое, што ў мяне пазначаныя як расейцы, 92 чалавекі, латышы, амаль 50, немцы, літоўцы, украінцы, 4 эстонцы і нават 1 грэк. Гэта вось так выглядае статыстыка. Па працэнтах я зараз не скажу, трэба палічыць. Я просто не аднаўляў гэтую статыстыку ў працэнтах. Статыстыку ў абсалютных лічбах я асвежаю рэгулярна.
Вось, пра што гэта можа сведчыць? Ну, па-першае, я ведаю, я ўжо мінулым разам таксама казаў, людзі хавалі сваю нацыянальнасць, асабліва калі яны былі польскага паходжання, альбо там лічылі сябе палякамі. Хавалі чаму? Таму што ў той перыяд, як в прынцыпе і зараз, да, Польша абвяшчалася галоўным ворагам Савецкага Саюзу, а зараз мы бачым, што гэта робіць і лукашэнкаўскі, і пуцінскі рэжымы. Таму усіх, хто меў альбо польскае прозвішча, альбо быў каталіком, альбо сапраўды быў палякам, гэтыя людзі траплялі пад рэпрэсіі. І больш таго, калі ў цябе яшчэ былі сваякі, не дай бог, за мяжой, ну ўсё, капец, табе у жывых шансаў амаль не заставалася. Вот ты сказаў, што расстрэльвалі і раней. Я ўзгадаў, як у Бабінічах Аршанскага района з мясцовымі размаўляючы на тэмы рэпрэсіяў, мне паказалі месца, дзе расстрэльвалі ў Бабінічах. Маўляў, вот там за птушкафабрыкай там былі расстрэлы. Да мяне тады не дашло, якія расстрэлы маглі быць. Мы пра гэта месца нічога не ведаем, можа нешта лакальнае. А пазней до мяне дашло. Гэта водгук бабінічскага паўстання, калі яны продразвёрстку расстралялі і некалькі дзён з кулямётам утрымлівалі вёску ад прыхода камуністаў. Такі арыгінальная падзея ў іх была. Да? Ну, гэта было ў самым пачатку камуністаў, гэта яшчэ ў 20-е гады. То есть, зноў жа, да, у нас рэпрэсіі пачаліся тады, з першых дзён пачаліся камуністычнай улады. І, дарэчы, узгадваецца яшчэ Клюкаўка. Мне хтосьці некалькі разоў казаў, што і ў Клюкаўцы расстрэльвалі, але я пакуль не зразумеў, што гэта такое і што там за мясціны і ў сувязі з чым, таму што гэта досыць далёка ад аршанскай турмы, таму што, ну, тое, што відавочна, вось Кабыляцкая гара і лес на Магілёўскай шашы пад вёскай Паддубцы, былой вёскай Паддубцы, зараз гэта панізоўе, прыкладна 7 кіламетраў. Просто так ганяць машыну, паліць паліва, калі асабліва ў перыяд масавага тэрора, калі трэба было знішчыць як мага болей чалавек, ну, наўрад ці туды вазілі менавіта ў вялікі тэрор. Штосьці там, магчыма, іншае адбылося, але што, ну, калі хтосьці ведае, можа, хай напішуць у каментарах. Ты маеш на ўвазе, што ў Клюкаўцы мог быць свой палігон для расстрэлу? Я не ведаю. Мне казалі, некалькі чалавек казалі пра Клюкаўку. Я дзесьці нават у нейкіх тэкстах таксама сустракаў. Ну, слухай, ну з Багушэўска ж таксама шмат каго вазілі ў Оршу расстрэльваць. Хаця Багушэўск быў асобным раёнам, колькі я памятаю, у 30-е, да? Вот, но все адно вазілі ў Оршу, хаця гэта таксама ж далекавата, не ў самім Багушэўску. Вазілі не з Багушэўска на расстрэлы, вазілі ў аршанскую турму. Гэта розныя рэчы, таму што расстрэлы былі прывязаныя к турмам, і чалавека спачатку трэба было, яго катавалі, дапытвалі, вялі нейкую справу, калі вялі. Вось, а потым ужо яго ставілі альбо на краю вось яміны ў лесе, альбо расстрэльвалі недзе ў сутарэннях вось сённяшняга калегіуму. А ў Багушэўску, ну, в лепшым выпадку была, можа, камера папярэдняга заключэння. Багушэўск, Дуброўна, Горкі, гэта ўсё везлі ў Оршу. І у цябе ў кнізе, па-мойму, ёсць і разбіўка па вось гэтых гарадах. Ёсць разбіўка па раёнах. Зараз на сайце я яшчэ зрабіў мапу рэпрэсаваных вёсак. Ну, па сутнасці, расстраляных у Оршы. І там бачна, адкуль людзей везлі, і, ну, гэта дакладна не толькі Аршанскі раён. Ну, пераважна Аршанскі, ну, але не толькі. Таму, спадарства, калі вы жывеце ў Горках, Багушэўску, Сянно ці дзесьці яшчэ блізка да Аршанскага раёна, вас таксама можа зацікавіць гэтая кніга, можете паглядзець, магчыма, ваш родзіч таксама там, яго прозвішча можа быць. Але Ігор вот правильно сказаў, гэта нелёгкая чытанка. Як бы ты раіў падрыхтавацца да чытанкі такой? Ведаеш, магчыма, я бы параіў тым, хто зараз перажывае рэпрэсіі, гэта не чытаць, каб не атрымаць рэтраўматызацыю.
Таму што там лёсы сем'яў, лёсы дзяцей, якія страцілі бацькоў, а ну, прынамсі збольшага гэта былі мужчыны, то бацьку, а і было такое, што і маці. Як гэта ў людзі перажывалі, штосьці з вытрымак пратаколаў допытаў, ну гэта не самае лёгкае чытанне. Таму я разумею, што аўдыторыя вельмі вузкая, але просто паглядзець у люстэрка таго, што было тады і што, магчыма, адбываецца зараз, ну, з той розніцы, што сёння пакуль не расстрэльваюць, пакуль фармальна суды гэтыя працэсы праводзіць, фармальна, зноў жа, да. Але Ну, паміж сённяшнімі судамі. двоек-троек асобых совещаний, як было, такога зараз пакуль няма. Паміж тым, як сённяшнія суды разглядаюць справы, і паміж тройкамі, мне падаецца, не такая ўжо вялікая розніца. Не, суды ўсё ж такі гэта інструмент законны, законны ў сэнсе... Ігор, тройкі таксама былі законныя. Не, пад тройкі асобныя пастановы, пад двойкі, пад тройкі асобныя пастановы прымаліся, але ў заканадаўстве, у крымінальным кодексе, магчыма, гэтых інстытуцыяў не было. Ну, тым не менш сказаць, што тройкі былі нелегітымнымі, таксама не скажаш. Ведаеш, легітымнасць гэта крышачку іншая, законнасць, ну, не ў прававым... Ну, законнымі, да, правильно. У прававым поле яны дзейнічалі тагачасным ці не? Ну, вось мне падаецца, што не. Я, напэўна, не магу сказаць, чыя гэта фраза, бо чалавек у Беларусі застаўся. Вот на адной з канферэнцыяў па смяротным пакаранні якраз такі і гучала такая фраза, што смяротнае пакаранне трэба ў прынцыпе выключаць з крымінальнага кодексу як пакаранне, таму што, выбачайце, но тройкі, то есть тых людзей у 30-х таксама расстрэльвалі по закону, знаете. Вот. Ну, як по закону? Не по закону. Прынамсі тое, што я бачу, выдатна, папраў мяне. Не было нават просто гледзячы на тое, што КДБшнікі в 50-х пісалі якія заключэнні, што сведкаў не выклікалі, людзей, якіх узгадывалі у працэсе, нібыта яны цябе абскарджвалі, іх таксама не перадапытвалі. Працэсуальныя нормы парушаліся, ніякай магчымасці абскардзіць у чалавека не было. Ну, я ж казаў мінулым разам, што, напрыклад, гэта быў, дарэчы, суд, вынес прысуд чалавеку і далі на абскарджванне, увага, 7 гадзін. Ну, але таксама сведкаў суды не запрашалі, абарону не дапускалі, нават пракурора не дапускалі. Ну, вось, па сутнасці выклікалі цябе, каб агучыць прысуд, які ўжо заранёў напісалі. Ну, у пэўнай ступені сёння тое ж самае адбываецца. Ну, господарство, у нас узнікла дыскусія, да? Я кажу, як там не круці, но все ж таки суд троек, альбо вот тыя выпадкі, якія распавёў Ігор, што не запрашалі адвакатаў, сведкаў і гэтак далей, не давалі часу на абскарджанне, што все ж таки гэта все ж таки законно, да? Вот. Просто такі вот быў закон. Ігор Станкевич лічыць, што гэта незаконна. Спадарства, рассудзіце нас у каментарах. Мне падаецца, што рэпрэсіі 30-х гадоў яны былі несправедлівымі, несумленнымі і ўсе вось гэтыя эпітэты, але все ж таки яны былі законнымі. У Ігора іншае меркаванне. Напішыце ў каментарах, да чаго меркавання вы больш схіляецеся. Трэба просто тады пачытаць крымінальны кодекс і крымінальна-працэсуальны, што там было. Я да гэтага пакуль не дабраўся, але вось менавіта праз гэта варта будзе зразумець, ці гэта было законна. Таму што сталінская канстытуцыя, прынятая ў 36-м годзе, лічылася самай дэмакратычнай канстытуцыяй у свеце, ты ведаеш. Да, але канстытуцыя гэта дэкларацыя. Яна кіруецца, яна потым ужо атлумачыцца законамі. І вот якія законы там. Канешне, у камуністаў шмат чаго такога было, што як бы і выбары у камуністаў таксама былі.
Выбирать, правда, не было с кого, а выборы Ну, были. а што тычыцца двоек і троек, што такое двойка, да? Гэта наркам СССР у Маскве і прокурор СССР. Яны проста ім даюць спіс людзей на расстрэл. І яны нават не чытаючы прозвішчаў, і вось я просто бачу справы, там нумар протаколу паседжання такой камісіі, нумар такі. І зараз, дарэчы, выйшла кніжка тут, польская арганізацыя і мемарыял выдалі кніжку пра польскую аперацыю, дзе вось такія протаколы сабраны. А тройка гэта хто? Гэта начальнік НКВД, гэта кіраўнік раёна і прокурор мясцовы, хіба так. І гэта яны маглі штодня быць розныя, ну і ніякіх працэдураў там таксама не было. Ну вот, каб зразумець, пра што мы гаворым у лёгкім фармаце, я параю бы нашим гледачам паглядзець такі фільм, ён называецца «Чекіст», по-моему, так. Вельмі атмасферны фільм, якраз там шмат што строіцца на рашэннях вось гэтых троек. Калі у вас псіхіка здаровая, нервы моцныя, то паглядзіце «Чекіста», натхніцеся і скачайце книгу Игоря Станкевича, всех поименно назвать. Спасылка будет унизе. Книга бесплатная и, по-моему, достатково корыстная. Что ж, дякую, Игорь, за другую серию размовы. Дякую. Вельмі спадзяюся, што яна будзе не менш папулярная, чым і першая. Калі ласка, калі для вас гэта бяспечна, ставьте лайки, пишите комментары, рабіце рэпосты, подписывайтесь на канал. И изноў жа рассудите нас, Игоря Казмірчака и Игоря Станкевича, все ж таки законные тыя рэпрэсіі былі ці незаконныя. Рэпрэсіі дакладна незаконныя былі. Зважаючы, які закон. Вот на гэтым-то і спрэчка. Не было працэдураў. Ну, окей. Да. Калі ласка, рассудзіце нас у каментарах, але нагадваем, калі для вас гэта бяспечна, каб самім не патрапіць пад рэпрэсіі. Вялікі дзякуй за ўвагу, вялікі дзякуй, Ігор, за інтэрв'ю.